У Вялейцы затрымалі ўдзельнікаў баскетбольнага матчу, якія зладзілі гульню на знак салідарнасці з арыштаванай Аленай Леўчанкай. Тэлевядоўцаў Дзяніса Дудзінскага і Дзмітрыя Кахну зноў будуць судзіць, а Святлана Ціханаўская сустрэлася з найвышэйшым кіраўніцтвам Славаччыны, прэзідэнткаю Зузаною Чапутавай ды прэм'ерам Ігорам Матавічам. Студыя Белсата распачынае працу. Вітаю цягам гэтай гадзіны. З вамі Віталь Бабін, і мы пачынаем. До конца, до перемоги, тому що треба нечто робити. Очень много друзей, и, к сожалению, сложно будет к ним добраться. То есть такой есть разрыв твоих таких, скажем, душевных связей. Треба приймати ніякі заходи для того, каб забезпечити безпеку журналістів. Выборы не нужны, так как если они будут, то ничего нового не поменяется. Выборы делаются для народа в первую очередь. Они должны выбирать человека, которому они будут доверять, за которым они будут идти и которого они будут считать своим лидером. Пачынаем ужо традыцыйна з ператрусаў, арыштаў, бясконцых перашкодаў у працы. Цяпер яшчэ і крымінальная справа паводле падпалу апорнага пункту. У маці бабруйскай журналісткі Марыны Маўчанавай зладзілі ператрус, а ў журналіста вячэрняга Бабруйску Дзяніса Носава канфіскавалі тэхніку. Падрабязней пра гэтую справу запытаемся ў самой Марыны. Прывітанне. Добрый вечар. Марына, прычым увогуле вось гэты падпал апорнага пункту і пераслед журналістаў, і гэты ператрус у доме твоей маці? Глядзіце, увогуле ўсё, што апошнім часам я бачу з боку ўладаў, асабліва міліцыі, гэта поўны абсурд, але вось часам яны самі сябе пераўзыходзяць, і вось гэтая сітуацыя яскравы прыклад. Калі нас затрымалі ў нядзелю 4 кастрычніка, то пасля складання пратаколаў усіх дапытвалі пра вось гэты пажар ці падпал у апорным пункце. Мне так выдаецца, што амаль усе амаль 30 чалавек, якія былі затрыманыя, яны ўпершыню там ад гэтых следчых і пачулі пра гэты пажар ці падпал. Дапыталі, а цяпер пачынаюцца ператрусы. То бок спачатку прыйшлі да Дзяніса Носава, а учора прыйшлі да маёй маці. Мяне не было там у той момант. Зладзілі сапраўдны ператрус, шукалі тэхніку, нічога такога няма там у нас, таму нічога не канфіскавалі. Міліцыянт патлумачыў, што гэты ператрус вядзецца ў рамках ці то крымінальнай справы ўжо заведзенай, ці то праверкі па крымінальнай справе па вось гэтым падпале ў апорным пункце. Я не ведаю, не разумею ўвогуле, якое я маю дачыненне да гэтага ўсяго, якое да гэтага маюць дачыненне іншыя журналісты, нашыя бабруйскія. І яшчэ гэты міліцыянт сказаў, што цяпер будуць весціся ператрусы ва ўсіх, хто быў затрыманы падчас гэтага шэсця мірнага ў гэтую нядзелю. Марына, што ўвогуле вядома пра гэты падпал, якія чуткі, можа, пагалоскі існуюць у Бабруйску, хто можа мець датычнасць да гэтай справы? Ніхто не ведае. Я ўвогуле кажу, што тады ўпершыню пачула пра гэты падпал у нядзелю пасля затрымання. Потым пачала шукаць інфармацыю. Недзе нешта напісалі, людзі каментуюць, што, магчыма, там ці то праводка старая. Ёсць меркаванне, што гэта ўвогуле можа быць такая правакацыя, каб цяпер вось так усіх перашманаць. А каб нейкія падазрэнні, то ніхто не ведае, не разумее ўвогуле, які сэнс гэта рабіць, нешта там падпальваць. Увогуле вельмі дзіўная сітуацыя. Марына, таксама хацеў пацікавіцца, як сітуацыя з тваім здароўем. Ведаю, што пасля затрымання нядзельнага ў цябе здарыўся гіпертанічны крыз, ты трапіла ў шпіталь. Распавядзі, калі ласка, што зараз, як сябе пачуваеш? У мяне быў вельмі высокі, як для мяне, ціск, мне яго збівалі таблеткамі, кропельніцай, але цяпер, дзякуй Богу, адчуваю сябе добра, усё ў парадку.
Што зараз ввогуле з гэтымі судамі? Ведаю, што вядзецца нейкая праверка, ці нейкія суды яшчэ плануюцца над табой, над тваімі калегамі? Надо мной я не ведаю, калі будзе суд. Сёння мой адвакат тэлефанаваў у суд і сказалі, што справа па мне яшчэ і мне перададзеная. Над калегамі адзін журналіст цяпер застаецца, фотограф застаецца за кратамі, яму далі 7 сотняў, ён выйдзе ў нядзелю на волю. Яшчэ адна затрыманая журналістка, ейная праца была накіраваная на дапрацоўку, і заўтра суд над Дзянісам Носавым, якраз у якога канфіскавалі тэхніку падчас ператрусу. Марына, бачым, як узмацняецца ціск на незалежных журналістаў. Як бы ты гэта пракаментавала, якія вось прадчуванні адносна будучыні працы нашых калегаў? По-моему, гэта вельмі проста. Нам хочуць заткнуць рот, каб мы ўвогуле баяліся выйсці, асвятляць тое, што робіцца, асвятляць мірныя акцыі, якія ладзяць беларусы. Наконт будучыні мне цяжка сказаць, таму што я кажу, што ў абсурдных дзеяннях міліцыя і ўлады пераўзыходзяць самі сябе вось гэтай крымінальнай справай. Вельмі хочацца спадзявацца на лепшае, на тое, што ўрэшце рэшт мы даможамся свабоды, вольнасці ў нашай працы, але пакуль што неяк так трывожна выглядае ўсё. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Трымайся, калі ласка, і словы падтрымкі тваім калегам у Бабруйску. Марына Маўчанова, журналістка, была з намі на тэлефоннай сувязі. Разам з тым, іншыя справы, напрыкладу, Міколы Качурца, якога абвінавачвалі ва ўдзеле ў мірным шэсці ў Віцебску 20 верасня, адправілі на дапрацоўку. Між тым сёння суддзя Святлана Варатынская пакарала студэнтку Віцебскай ветэрынарнай акадэміі Настасю Чарнавок толькі за тое, што яна раздавала печыва ўдзельнікам маніфестацыі. Менавіта за гэта дзяўчыну затрымалі міліцыянты. Нават кінулі на сотні ў ізалятар. А цяпер суддзя Святлана Варатынская яшчэ і прысудзіла 810 рублёў штрафу. Меня судили по статье 2334, часть 3. Суд дал 30 базовых и еще что-то ректору, потому что я точно не помню. Я не поняла, что именно, может, там выговор или еще что-то. Меня обвиняли за то, что я участвовала в несанкционированном мероприятии. Я не согласилась с этим решением. Я его буду обжаловать. И не согласилась, потому что я не кричала лозунгов, то есть у меня я раздавала просто печенье, и мне кажется, что это уже слишком, когда ты просто гуляешь, раздаешь печенье, даже несмотря на то, что там люди ходят, протестующие, мне кажется, это чересчур, давать 30 базовых за это. Меня забрали на остановке, когда я уезжала домой, то есть я уже людей знала, которые меня забирали. И они сказали, что мы поедем, поговоришь с начальником. Мы поехали. Там мне сказали, что я обвиняюсь, по статье 2334, уже по части 3, потому что уже второй раз привлекаюсь. И оставили меня в ВВС. На следующее утро был суд. На суде я сказала, что я не участвовала в этом митинге, и сказала то, что я бы хотела ознакомиться с материалами дела, и мне тогда перенесли суд на сегодняшнее число. И сегодня он состоялся. Што ж, новы дзень і новы абсурд ад уладаў. Як бачым, за раздачу печыва можна атрымаць і штраф, і цябе могуць кінуць нават за краты. Разам з тым, яшчэ адно пытанне, якое задаем сёння: ці будуць новыя выбары? У сталіцы памёр дэпутат палаты прадстаўнікоў ад Палескай выбарчай акругі Леанід Пісанік. У парламенце датэрмінова вызвалілася месца, таму ў акрузе мусяць абраць новага народнага абранніка. Што праўда, калі адбудуцца гэткія выбары, пакуль невядома, паведамляе гэтак званая Цэнтральная выбарчая камісія. Тэму абмяркуем з палітыкам, старшынём руху «За свабоду» Юрыем Губарэвічам. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Юрась, глядзіце, такая сітуацыя ўжо здаралася ў 2012 годзе падчас парламенцкіх выбараў. Выбары не адбыліся на адной з акругаў Гомля, а дакладней на Новабелецкай акрузе, і тады іх праводзілі падчас мясцовай кампаніі. На ваш погляд, калі могуць адбыцца такія выбары, і ці ўвогуле яны будуць адбывацца ўжо па Палескай акрузе, маючы на ўвазе, канешне, парламенцкія выбары, якія ўжо адбыліся ў 2019 годзе?
Я думаю, што на сёння гэта не самае гарячае пытанне для беларускіх уладаў. Для іх дастаткова будзе і 109 людзей у палаце прадстаўнікоў, якія будуць паслухмяна націскаць на кнопкі. Гэта неабходная, нават больш чым неабходная колькасць для наяўнасці кворума. Таму, калі выбары і будуць адбывацца, то хутчэй за ўсё яны для іх абяруць нейкую больш спрыяльную палітычную атмасферу. І калі насамрэч гэтая ўлада будзе займацца правядзеннем выбараў. Ну а вы б сталі б удзельнічаць вось у гэтай парламенцкай кампаніі? Я лічу, што ў Мазыры ёсць дастаткова вялікія шансы рэальна перамагчы нават з улікам сённяшніх рэалій у любога дэмакратычнага кандыдата. І тут такая кампанія б стала паказальнай, бо яна б яшчэ раз прыцягнула ўвагу беларускага грамадства. Тут можна было б зрабіць вельмі такой інфармацыйна насычанай. Таму адносна сябе не скажу, але тут хутчэй за ўсё нават можна было б зрабіць стаўку на нейкага аднаго супольнага кандыдата і паказаць, што вось ён можа перамагаць і з разумным лікам перамагае любога стаўленіка ўлады. На ваш погляд, увогуле, ці ёсць нейкі сэнс удзельнічаць у гэтай парламенцкай кампаніі, пакуль сітуацыя такая, якая ёсць сёння? Сітуацыя, якая ёсць, яна ўжо альбо 2 месяцы, альбо 26 гадоў, як тут па-рознаму можна лічыць. Але я лічу, што трэба выкарыстоўваць любыя магчымасці для публічнай працы з людзьмі. І апошняя прэзідэнцкая выбарчая кампанія паказала, што людзі хочуць пераменаў, і да іх трэба ісці, выкарыстоўваючы легальныя магчымасці. Вось якраз такі прэзідэнцкая кампанія зрабіла вельмі шмат, каб з'явіліся сёлетнія пратэсты. Таму парламенцкая кампанія толькі як інструмент дадатковы для дасягнення галоўнай мэты. Это адстаўка Александра Лукашэнкі і правядзення новых свабодных дэмакратычных прэзідэнцкіх выбараў. Ну а вось вы кажаце пра перамены, а з дэпутатаў парламенту за перамены, но выступае, можа, хіба што толькі Валерый Варанецкі. Астатнія чамусьці не выказваюцца разам з народам. Чаму? Гэтых людзей цяжка назваць дэпутатамі, гэта збольшага марыянеткі, якія атрымалі сваё месца выключна дзякуючы таму, што далі згоду на выкананне любых загадаў, якія ідуць з адміністрацыі прэзідэнта. І па сёння яны таксама баяцца ўзняць свой голас. Тут нічога дзіўнага няма, бо адбылася вельмі сур'ёзная селекцыя, каб такія людзі патрапілі ў палату прадстаўнікоў. Ну, атрымоўваецца, што калі гэтыя людзі не з народам, то гэта атрымоўваецца антынародны парламент? Як і вся тая ўлада, якая не абіраецца, а самапрызначаецца. Канешне, яна не мае ніякага дачынення да народнага выбару. Аднак ёсць жа вось, напрыклад, дэпутаты Менскага гарадскога савету, якія самыя папрасілі сваіх выбарнікаў, каб тыя адклікалі іх. Вось як вы гэта расцэньваеце? Мясцовых дэпутатаў Беларусі больш за 23 000, калі не памыляюся, таму, канешне, магчымыя эксцэсы і вельмі цяжка адабраць ось такое войска адданых сістэме людзей. І у тым ліку і ў Мінскі гарсавет. Таму здараюцца і такія цуды. Спадар Юрась, вы таксама заўважыў па Фейсбуку, ходзіце на акцыі пратэсту, на нядзельныя маршы таксама. Як вы ввогуле расцэньваеце тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, і прынамсі вось падчас гэтых мірных маршаў? Ці здольны яны нейкім чынам пераламіць сітуацыю? Бо мы бачым зноўку прыклад вось у Кыргызстане, усе кажуць, ну што ж вы ходзіце мірна, вон кыргызы за адну ноч зрабілі рэвалюцыю, а ў нас ужо 2 месяцы ходзіць і нічога не змяняецца. Лукашенко працягвае рэпрэсіраваць людзей, садзіць на сотні, дзесяткі, калі не сотні крымінальных справаў. Як вы гэта пракаментуеце? Так, я хожу не толькі на нядзельныя маршы пратэстаў, але і на дваравыя сходы. Ось літаральна зараз прысутнічаў на адным з іх. І вельмі важна, што Беларусь зараз абсалютна іншая. Она не такая, як была некалькі месяцаў таму, бо людзі змяніліся, людзі разумеюць важнасць іх галасоў, яны разумеюць, што ўлада іх не слухае, самаарганізуюцца.
робят некие планы. Фактично ствараецца і падмурак для фармавання грамадзянскай супольнасці і будучага сапраўднага самакіравання. Таму тут мы не дарма пражываем усёй краінай гэтыя месяцы, нават не гледзячы на адсутнасць канчатковай перамогі. А з Кыргызстанам параўноўваць хіба што не варта, бо ў Беларусі адсутнічаюць падзел на кланы паміж поўначчю і поўднем. У Беларусі няма ось гэтага досведа, на жаль, змены прэзідэнтаў праз вуліцу, а іх уже неаднаразова адбывалася. Ну і самае галоўнае, у Беларусі закладаюцца падмуркі для будучай негвалтоўнай дэмакратычнай сістэме. А як бачым па прыкладзе Кыргызстана, у іх вырашэння пытання з фальсіфікацыямі ці не прэзідэнтам, які не адпавядае настроям грамадства, адбываецца выключна праз вуліцу, ўжо без магчымасці выкарыстаць дэмакратычныя інструменты. Вось гэта не самы лепшы прыклад для Беларусі. Гаспадар Юрась, вось вы кажаце, што толькі што былі на гэтых дваравых сходах і таксама завілі пра тое, што ствараецца па сутнасці грамадзянская супольнасць, так, беларусаў. А што для вас найбольшым адкрыццём вось падчас гэтых падзеяў стала і што больш за ўсё вас натхняе? Тое, што людзі першыню адчулі сябе гаспадарамі ва ўласнай краіне і таксама гаспадарамі на сваёй тэрыторыі. Гэта двары, кварталы, горад. Такога раней не было. Бо было спадзяванне на ўладу, якая можа быць не зусім мудрая, але не зусім і справядлівая, але так ці інакш мусіць клапаціцца пра патрэбы людзей. Зараз людзі маюць цвёрдае перакананне, што яны павінны самастойна ўдзельнічаць ва ўсіх грамадскіх і палітычных працэсах, кантраляваць тых людзей, якія знаходзяцца пры ўладзе, каб мець рэальна заможнае будучыня для сябе, для сваіх сем'яў. Вось гэта злом грамадскай свядомасці, гэта, напэўна, найбольшы, найлепшы вынік тых пратэстаў, якія ёсць в Беларусі. Гаспадар Юрась, вось калі ўсё ж такі дапусціць, што ўсё хутка зменіцца і ўсе мы зажывем у новай Беларусі, вы як палітык з вялікім вопытам, кіраўнік руху за свабоду, кім вы сябе бачыце ў новай Беларусі, якую ролю будзе адыгрываць вось такія палітычныя партыі, у тым ліку вось грамадскія рухі як рух за свабоду? Я, як і раней, бачуся прадстаўніком грамадскіх інтарэсаў і дзеля гэтага гатовы ўдзельнічаць у бліжэйшых вольных дэмакратычных выбарах. І на якой пасадзе ўжо я буду знаходзіцца, это будзе залежаць выключна ад выбарцаў. Гаворка пра парламенцкія выбары, гаспадар Юрась? В першую чаргу пра парламенцкія, так. Дзякую вам вялікі за гэтую размову, дзякую за вашы ацэнкі і добрага вечара. Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, быў з намі на відэасувязі з Менску. Ну, а мы задаемся ўсё ж такі гэтым пытаннем ужо толькі на вуліцах Менску. Ці патрэбныя ў Беларусі новыя выбары? Калі не, то чаму? А калі так, то як іх арганізаваць, каб іх вынікі ўсіх задаволілі? Жыхары Пінску адказваюць. Слухаем разам. Мне кажется, что выборы не нужны, так как если они будут, то ничего нового не поменяется. Выборы в любом случае нужны, потому что я полагаю, что события, которые происходят в Беларуси, они четко показывают позицию народа и то, что они не согласны с действующей властью. Не согласны с ее представлением и с тем, что мы видим на сегодняшний день. Это явное подавление воли народа. Я считаю, что нужны, потому что как минимум для того, чтобы все было честно и для того, чтобы люди успокоились. Потому что выборы делаются для народа в первую очередь, и они должны выбирать человека, которому они будут доверять, за которым они будут идти и которого они будут считать своим лидером. Насчет выборов я не уверена, может быть и не надо, но перемены нужны, это однозначно. Надо обязательно, чтобы были новые выборы, чтобы было очень хорошо все прозрачное, чтобы было много наблюдателей с Белоруссии, с России, с Евросоюза, чтобы смотрели и, так сказать, оценивали. И все допускались, а не в тюрьмы посажали которых. Люди доўга чакалі. І мне было вельмі прыкра, што народ наш маўчыць. Увесь час молчить. Выборы в Беларуси нужны после отработки Конституции, это первое. И второе, после именно создания политических партий. Результаты признаны, ЦИК их признал, так совершаются выборы. Большинство граждан проголосовало за действующего президента. Я думаю, все. Я считаю, что в Беларуси нужны новые выборы, потому что
Александр Григорьевич – это нелегитимный правитель наш, это нелегитимный президент. И дело не в том, что все против него, как бы все должны иметь право выбора. Там есть население, которое за него, это их выбор, ради бога. И я считаю, что нужны новые выборы, так как белорусы имеют право голоса и свободы слова. Выборы прошедшие были нелегитимны, поэтому и нужны выборы новые. По той причине, что они были фальсифицированы, прошедшие выборы. Ну, а мы вяртаемся у суды і паседжанне, якое доўжылася ўсяго 15 хвілін. Менскі эканамічны суд адклаў разгляд позвы гэтак званага Міністэрства інфармацыі аб пазбаўленні Тутбаю статусу СМІ да разгляду ў Верхоўным судзе, прызначанага на 26 кастрычніка. Што гэта азначае для найбуйнейшага інфармацыйнага парталу Беларусі? Размаўляем з галоўнаю рэдактаркою выдання Марыною Золатавай. Вітаю вас. Добрый день. Дар'я Марына, падавалася, што ўлады гатовыя зрабіць усё, каб пазбавіць Тутбай статусу медыа, аднак пакуль кропка не пастаўленая. На ваш погляд, чаму перанеслі ўсё ж такі разгляд гэтай справы? Перанеслі таму, што трэба было выканаць все неабходныя працэдуры. А працэдура заключаецца ў тым, што мы звярнуліся ў Верхоўны суд з тым, каб абскардзіць 3 з 4 папярэджанняў, якія былі вынесены Тутбай на працягу месяца. І 26 кастрычніка ў Верхоўным судзе менавіта будуць абскарджвацца гэтыя самыя папярэджанні. І, у прынцыпе, гэта ўсё, у чым сённяшняя навіна і заключаецца. То бок, па вялікім рахунку нічога не змянілася. У нас па-ранейшаму статус сеткавага выдання прыпынены паводле рашэння Міністэрства інфармацыі на падставе таго, што яны звярнуліся ў суд з позваю да нас. Вось. І наступны крок – гэта 26 кастрычніка, калі будзе ў Верхоўным судзе разглядацца пытанне наконт справядлівасці вынясення папярэджання Міністэрства інфармацыі. Я нагадаю, што за месяц з 7 жніўня па, здаецца, 9 верасня мы атрымалі 4 папярэджання, што і стала падставай для таго, каб Міністэрства інфармацыі звярнулася ў суд. Спадарня рэдактар, тады такое пытанне. Вы казалі пра тое, што вы не згодныя, як я зразумеў, з вашага адказу з 3 папярэджаннямі з 4 папярэджанняў, якое вынесла Міністэрства інфармацыі. Не зусім так. Мы па шчырасці з усімі 4 не згодныя, але першае папярэджанне было вынесена ў 7 жніўня, і мы вырашылі яго не абскарджваць, таму што, уявіце, які тады быў час, вельмі шмат навінаў, выбары, пратэсты, адразу проста па шчырасці не дайшлі да гэтага рукі. А калі так справа стала развівацца, то, канешне, і тэрмін па абскарджванні першага папярэджання ўжо скончыўся. Вось. А паколькі справа павярнулася такім чынам, то наступныя 3 мы ўжо вырашылі абскардзіць. І чаго ж вы чакаеце ад Верхоўнага суда? Скажем так, тут прагназаваць наўрад ці такая ўдзячная справа, але гэта не значыць, што мы не павінны адстойваць свае правы. Таму мы будзем рабіць все, што ад нас залежыць, для таго, каб на гэтую сітуацыю паўплываць з тым, каб яна вырашылася найлепшым для нас чынам. Аднак вы проста сядзець і скласці лапкі, гэта не варыянт. Сядзець і скласці лапкі – это адное, а другое працаваць вось на гэтых мірных акцыях. Таксама вы ўжо казалі, што гэта небяспечна для вашых журналістаў. Ці будзеце пасылаць журналістаў на заданні ў бліжэйшую нядзелю, напрыклад, і ў суботу? Я адказвала ўжо на гэтае пытанне. Мы, скажем, шукаем для гэтага нармальныя шляхі, законныя шляхі, рызыкаваць лішні раз мы сваімі калегамі, канешне, не будзем.
Спадарні Марыны, як зараз выглядае праца ўнутры калектыву? Ці змяніліся настроі пасля ўсяго гэтага ціску, які абрынуўся на Тутбай за апошнія месяцы, беспрэцэдэнтнага ціску, у тым ліку і на іншых журналістаў? Ну, скажем так, гэтыя падзеі нас хутчэй абураюць, так? Яны, ну, мы не сядзім такія панылыя, не чакаем нейкіх зменаў. Мы разумеем, што ўсё трэба рабіць самім. Змагацца за свае правы трэба самім. Гэта адно. Ну і, канешне, настрой у нас, ну, скажем так, ваяўнічы, ну, тым самым па-добраму ваяўнічы маю на ўвазе, баявы такі мы здавацца не збіраемся, так? Мы настроены рабіць прафесійна сваю працу і будзем працягваць гэта рабіць. Ну і трэба мець на ўвазе такія рэчы, якія ўплываюць на наш настрой. Па-першае, гэта тое, што ёсць падтрымка сярод калег, сярод, ну, па-першае, уласна, ўнутры калектыва, я маю на ўвазе не толькі рэдакцыю Тутбай, так, але проста весь вялікі Тутбай, камерцыйную службу, тым ліку бухгалтэры, ўсіх все падтрымліваюць. Вось. І такія праблемы, яны яднаюць, яны аб'ядноўваюць людзей. Тое самае было падчас справы Белка. Другое, гэта падтрымка сярод калег-журналістаў, так? І гэта сапраўды вельмі каштоўнае, таму што кожны гатовы падставіць сваё плечо, і гэта, ну, сапраўды, я вельмі ўдзячная калегам. І трэцяе, і бадай гэта самае галоўнае, гэта падтрымка аўдыторыі, таму што калі ты бачыш, як людзі ідуць праходзяць міма офіса Тутбай і кажуць «Дзякуй, Тутбай», ці «Тутбай, малайцы», гэта вельмі кранае, гэта дае, сапраўды фізічна дадае сілу і веру ў тое, што ты робіш сваю справу правільна і трэба працягваць гэта рабіць. Спадарні рэдактар, яшчэ хацелось задаць вам пытанне адносна таго, што Беларуская асацыяцыя журналістаў таксама выказала вам падтрыманне. Нашыя калегі у тым ліку звярнуліся вось да Міністэрства інфармацыі, каб той адклікала вось гэты пазоў да вас, каб вас пазбавілі ўсё ж такі статусу медыяў. На ваш погляд, ці займе гэта ўвогуле нейкі, ну, эфект і як увогуле расцэньваць дзейнасць Міністэрства інфармацыі, бо фактычна гэтае ведомства мусіць абараняць медыа, абараняць журналістаў, а яно выступае як карны нейкі орган, які толькі вось забараняе, блакуе старонкі і судзіць фактычна, ну, вот як у вашым выпадку, кідае судовы пазоў. Тут цікавая рэч тое, што ніхто з прадстаўнікоў Міністэрства інфармацыі сёння на суд не з'явіўся. І мне здаецца, гэта паказальнік таго, што яны самі не хацелі быць фігурантамі гэтай справы, каб маё меркаванне ўласнае, мне здаецца, што Міністэрства інфармацыі тут не адыгрывае такое вырашальная роля, што наўрад ці гэта была іх уласная ініцыятыва зрабіць всю гэтую працэдуру ад пачатка да канца, выносіць адно за адным папярэджанні, пасля ўздымаць пытанне наконт нашага статусу. Я думаю, што тут не толькі ў Міністэрстве інфармацыі справа. Вось. Ну, насамрэч, канешне, гэтыя рэчы абураюць, што возьмем, да прыкладу, падзеі 1 верасня, калі былі затрыманы адразу 6 журналістаў, і у адрозненне ад таго, што адбывалася дагэтуль, калі падчас асвятлення акцый журналістаў затрымлівалі і адвозілі ў аддзяленне міліцыі, а пасля праз некалькі гадзінаў выпускалі, 1 верасня, мы ўсе памятаем, адразу 6 журналістаў былі затрыманыя. Тутбай, Камсамолка, Белапан, і былі асуджаныя на 3 сутак, нібыта за тое, што ўдзельнічалі ў несанкцыянаванай акцыі пратэсту. Хоць мы ўсе ведаем, канешне, што яны асвятлялі на законных падставах гэтую акцыю пратэсту студэнцкую. І ў іх былі там і бэйджы, і ўсё, што трэба. Мы ўсе бачылі матэрыялы, якія выходзілі з гэтых акцый, але суд на падставе паказанняў сведкаў з закрытымі тварамі, са змененымі асабістымі дадзенымі выносіць
вырак про тое, што журналісты ўсё ж такі ўдзельнічалі ў гэтых акцыях. Гэты вырак, канешне, цынічны. І на гэтыя падзеі Міністэрства інфармацыі не рэагуе, але вось такія, ну, скажем, пытанні з нашым статусам іх цікавіць больш, іх цікавіць нашмат больш атрымоўваецца. Дзякую вам вялікі за гэтую размову, спадарыня Марына. Я нагадаю, Марына Золатова, галоўная рэдактарка Тутбай. Ад імя Белсату мяне асабіста прыміце словы падзякі за вашу працу і таксама прыміце словы салідарнасці на знак вашай працы і у тым ліку вашым калегам усім. Дзякую вялікі за гэтую размову. Дзякую. Ну, а мы задаемся таксама пытаннем, ці бачыце вы нейкае выйсце з цяперашняга супрацьстаяння паміж уладамі і грамадствам, і якое? Хто і што павінен зрабіць, каб гэтае супрацьстаянне спыніць? На гэтае пытанне адказалі жыхары беларускай сталіцы. Правительству необходимо пойти на уступки гражданам, потому что граждане отстаивают свои законные права, право выбора, которое они сделали, не хотят знать, и правительство обязательно должно пойти на уступки. Надо для начала диалог какой-то наладить, что-то рассказать друг другу, чего мы хотим, чего они хотят. Это главное, без диалога ничего не бывает. Должен появиться мудрый человек, который сможет все это решить, чтобы все стороны остались довольны. Я тільки одно розумію, що уладу міняти треба, а вже як її поміняти? А влада сама цього ніяк не хоче розуміти і признавати, але міняти владу потрібно. Наверное, в нынешней ситуации власть все-таки должна как-то, как более мощный орган, должны как-то проявить инициативу. Потому что народ уже высказал свое мнение. Надо не сбавлять просто напор и выходить, потому что надо показывать свое вообще несогласие с тем, что происходит. Иначе это просто, это никак, не добьемся мы изменений никаких. Народ должен мобилизовать свои силы, собраться, избрать себе достойного вожака и продолжать развиваться и процветать. У ідеальним таким випадку це улада повинна пойти на діалог, не такі от видумані, а справді на діалог і з координаційною радою, якої вже мало зосталося, і з вулиці, ось, а не казати про ніякі такі видумані реформи, за які ніхто не голосує. Только с позиции мирной выказываем свое мнение. Вось. То есть только им попробовать прислухаться не до нас. Пересчитать бюллетени, которые должны по закону храниться 5 лет. Вот и все. Раз такой раскол в обществе, обе половины или там треть, 70% не доверяют друг другу, пересчитать. А если их не существует, те, кто в этом повинен, должны сесть в тюрьму. Ну, сёлета, як ніколі, улады ўсё ж такі не слухаюць меркаванняў уласных грамадзянаў, а сілавыя структуры адзначаюцца надзвычай шырокімі рэпрэсіямі. Такі быў адказ на канстытуцыйнае права грамадзянаў змяніць уладу. Старшыня беларускага хельсінскага камітэту Олег Гулак распавёў, колькі грамадзянаў пацярпела ад пераследу толькі за апошнія 2 месяцы. Мы зараз можем говорить не про тое, что каля 300 крымінальных справаў узбуджана супраць розных дзеянняў, у сувязі з рознымі дзеяннямі тых людзей, которым не падабаецца існая ўлада і которые пратэстуюць у розных формах. Вось. І затрыманых адміністрацыйна, в адміністрацыйным парадку гэта лічба таксама прыкладная, але на сённяшні момант гэта будзе, я думаю, што каля 13,5-14 тысяч, вось, калі мы выберем спачатку падзеяў з 9 жніўня. Ну, ось такія лічбы, а разам з тым Росгвардыя і Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі дамаўляюцца пра супрацу. Прэм'ер-міністр Расіі Міхаіл Мішустін падпісаў распараджэнне нумар 2573 ад 6 кастрычніка. Паводле яго паміж Росгвардыяй і Міністэрствам
унутраных спраў Беларусі распачнуцца перамовы аб заключэнні пагаднення аб супрацы. Такая прапанова паступіла ад Росгвардыі. Яе падтрымалі расійскія МУС, ФСБ і Міністэрства замежных спраў. Напэўна, яшчэ больш будуць рэпрэсіраваць, толькі ўжо пры дапамозе расійскай паліцыі беларускіх грамадзянаў. Тым часам у Беларусі новыя палітычныя вязні. Сёння беларуская праваабарончая супольнасць прызнала палізняволенымі адразу 2 дзесяткі асобаў. Гэта фігуранты 2 крымінальных справаў аб масавых беспарадках і аб грубым парушэнні грамадскага парадку. Такім чынам у краіне ўжо амаль 100 палітычных зняволеных. Сёння айчынныя праваабаронцы прэзентавалі адмысловую справаздачу аб парушэннях правоў чалавека ў Беларусі ў поствыбарчы перыяд. Дэталі абмяркуем з намеснікам старшыні цэнтру «Вясна» Валянцінам Стэфановічам. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Валянцін, такое пытанне, вось гэтая справаздача на што і альбо на каго, для каго яна ў першую чаргу была накіравана, і можа нейкія дэталі гэтага дакументу можаце агучыць? Ну, першасная ідэя была пачаць працу па апрацоўцы ўжо той інфармацыі, якую мы назбіралі, найперш па катаваннях пасля падзей 9 числа, і там у нас «Вясна» задакументавала больш за 500 такіх выпадкаў, і гэта, конечно, вымагала досыць вялікай працы працяглай па часе. Вось. Але тут якраз быў запущены маскоўскі механізм ОБСЕ, і дэдлайны былі вызначаны вельмі такія жорсткія. До 5 кастрычніка трэба было перадаць інфармацыю у эксперта маскоўскага механізма, таму мы вырашылі як мага хутчэй скончыць працу з гэтым дакладам, каб перадаць яго ў маскоўскі механізм, што мы і зрабілі ў панядзелак. Але, в прынцыпе, дакумент гэты прадназначаны для розных міжнародных механізмаў і інстытуцый, і мы яго як бы і будзем там найперш выкарыстоўваць. Спадар Валянціна, амаль 100 палітычных зняволеных у Беларусі, бадай ніколі такога яшчэ у нас не было. Наколькі крытычная гэта лічба? Ну, я могу сказаць, што, на жаль, гэта лічба не канчатковая, і відавочна яна будзе яшчэ расці, таму што крымінальны пераслед, ён набыў абсалютна нейкія жахлівыя памеры. Па нашых дадзеных ввогуле за перыяд выбараў і поствыбараў у дачыненні больш чым 240 чалавек узбуджаны крымінальныя справы. Гэта абсалютна па розных артыкулах. Тут і не ўсе з іх знаходзяцца пад вартай, але большасць знаходзіцца пад вартай. Ну, тут ёсць і артыкулы па клёпе, які ўзбуджаюць зараз паўсюдь нейкая інфармацыя адносна асобаў, якія датычныя былі да фальсіфікацыі выбараў ці да міліцыянтаў, якія парушалі правы людзей. Гэта ўсё ацэньваць як паклёп і ўзбуджаюць крымінальныя справы. Гэта і справы, звязаныя з удзелам масавых беспарадках, натуральна, на большая колькасць, і групавыя дзеянні, груба парушаючы грамадскі парадак. Таму тэарэтычна палітвязняў будзе болей. Мы проста апошнія 20 чалавек, які мы ўключылі, гэта тое, на што нам на сёння вядома, хто праходзіць па менавіта 293 масавых беспарадках і групавых дзеяннях, груба парушаючых грамадскі парадак, 342, і якім ужо прыдзялена абвінавачванні. Але такіх людзей будзе болей. Гэта проста дэманструе глыбіню і сур'ёзнасць того крызіса, які на сённяшні дзень мы маем. Глядзіце, таксама ціск аказваецца і на самых праваабаронцаў. Гаворка пра Марфу Рабко, якую абвінавачваюць па вось гэтым сумна вядомым 293 артыкуле крымінальнага кодексу. Як гэта расцэньваць? Бо трапляюць за крату і праваабаронцы, і, напрыклад, юрыста, як Максім Знак, і нават судзілі адваката Марыі Калеснікавай, спадарыню Людмілу Казак. Ну, тут, бачыце, гэтыя рэпрэсіі, яны закранаюць абсалютна розныя колы грамадства, і тут абсалютна няма ніякай абароны ці гарантыі ад гэтых рэпрэсій. Тое, што чалавек можа з'яўляцца нейкім вядомым дзеячом у нейкіх сферах. Мы бачым, што спартоўцаў зараз пераследуюць фактычна за іхнія погляды, за іхнія перакананні, якія яны публічна выказалі па той сітуацыі, якую мы маем у краіне. Іх звальняюць з працы, звальняюць з зборных, асуджаюць да арыштаў. Тое самае адбываецца і са сферы юрыдычнай. Зараз апошняя інфармацыя, якую я пабачыў, это тое, што дачыненне да аднаго з адвакатаў, якія працуюць па справе Бабарыкі, у тым ліку гаспадара Пыльченка, Мін'юст распачынае працэдуры па пазбаўленню яго ліцэнзіі. Што тычыцца Марфы Рабковай, то сапраўды яна зараз змешчана ў СІЗА, абвінавачваецца па частцы 3 артыкула 293, а гэта, я нагадаю,
падрыхтоўка, фінансаванне і іншая падрыхтоўка да масавых беспорядкаў. І это, конечно, выклікае нашу асаблівую занепакоенасць, таму што відавочна, што нашы следчыя органы хочуць за вушы прыцягнуць дзейнасць праваабаронцаў па дапамозе ахвярам рэпрэсій, як некое навучанне там ці фінансаванне масавых беспорядкаў, і патэнцыйна гэта, конечно, уяўляе вялікую пагрозу і для праваабаронцаў і для праваабарончых арганізацый. Спадар Валентин, вось мы з вами размаўляем, а на наших экранах, мониторах мы показываем кадры жорсткага збіцця мірных грамадзянаў. Следчыя працуюць, не пакладаючы руки дзень і ноч, распачынаюць крымінальныя справы супраць мірных людзей. Чаму ніводнай крымінальнай справы не завялі па фактах гвалту і збіцця мірных дэманстрантаў? Ну, мне здаецца, што адказ тут відавочны, таму што мы сёння акурат пра гэтую тэму казалі, калі прэзентавалі даклад па сітуацыі Беларусі поствыбарчы перыяд, што гэтыя все катаванні, якія мы назіралі адразу пасля выбараў, гэта не было нейкімі выпадковым эксцэсам двух-трох міліцыянтаў ці там нават хай сабе двух-трох падраздзяленняў. Гэта была акцыя, гэта была карная акцыя, гэта была пакаранне, калі хочаце, палітычна матываванае пакаранне людзей за іхнія погляды, за іхні удзел у антыўрадавых дэманстрацыях, за тое, што нагаласавалі не за того, за кого трэба. І гэта рабілася масава, гэта рабілася сістэмна, гэта было задзейнічаны фактычна все структуры праваахоўных органаў. Натуральна мы разумеем, што всю адказнасць за тое, што адбылося, нясе улады, нясуць улады нашай краіны і ўключна з кіраўніцтвам МУЗ. І таму, канешне ж, яны не будуць караць самі сабе. І я баюся выглядаць песімістычна, але баюся, што не будзе ніводнага чалавека пакаранага за гэта і не будзе ўзбуджана ніякіх справаў. Гэта все справа будучыні. Калі будуць найлепшыя часы, я спадзяюся, яны настануць і настануць хутка. Калі тыя, хто чыніў гэтыя злачынствы, адкажуць за гэта найперш у наших нацыянальных судах, в адпаведнасці з нашим нацыянальным заканадаўствам. Спадар Валентин, яшчэ такое кароткае пытанне, напэўна, ўжо чулі, мы вось агучвалі гэту інфармацыю, што Росгвардія заключыла дамову з МУЗ Беларусі. Ці вас гэтая інфармацыя нейкім чынам непакоіць, і калі так, то чаму? Ну, я по шчырасці сказал бы так, что меня эта информация не дуже непокоит, потому что супрацоўніцтва у галіне вайсковай і спецслужбы у наших, яно і так заўсёды ажыццяўлялася на досыць цесным узроўні, і мы маем тут шмат выпадкаў, калі грамадзянаў Расіі, якія хаваліся ад пераследу у России, ну, эти, там, скажем, некоторых субъектах Российской Федерации, таких как Чечня, хавались тут на территории Беларуси, спробовали покинуть Россию праз Беларуси, выехавшие в заходние краины. Попросту наши спецслужбы затрымлівали и без всяких процедур экстрадыцыі і іншых правовых працэдураў попросту давалі прадстаўнікам ФСБ ці іншых спецслужбаў Расіі. І наадварот, можна згадаць выпадак Аленевіча, якога калісьці затрымалі ў Маскве прадстаўнікі ФСБ і просто передалі яго нашим спецслужбам на мяжы. То есть это заўсёды ажыццяўлялася і ажыццяўляецца і зараз, таму, ну, меня это как бы, конечно, засмучае, але так сказаць, што я дуже пераймаўся, то не скажу. Дзякуй вам вялікі за вашу працу і за гэтую размову. Валентин Стефанович, праваабарончы цэнтр «Вясна», быў з намі на тэлефоннай сувязі. Спадар Валентин акурат такі закрануў тэму ціску на спартоўцаў. І вось вольнае аб'яднанне беларускіх спартоўцаў даслала ліст асабіста прэзідэнту Міжнароднага алімпійскага камітэту Томасу Баху з просьбай расследаваць факты дыскрымінацыі і гвалту адносна дзейных і былых беларускіх атлетаў і прыпыніць фінансаванне членства Нацыянальнага Олимпийского комитета Беларуси в Международном олимпийском комитете до нормализации ситуации. Гутарка вядзецца пра рэпрэсіі з боку дзяржаўных органаў, у тым ліку і Міністэрства спорту і турызму, якія выяўляюцца ў звальненнях, адхіленні ад удзелу ў спаборніцтвах, у тым ліку забароне на выступ у складзе нацыянальных камандаў. У лісце прыводзіцца і канкрэтная лічба. Ад уладаў пацярпелі 22 спартоўца. Чынная на прэсавай канферэнцыі, што адбылася у швейцарскай Лазані, была прысвечана арганізацыі алімпійскіх гульняў 2021 года у Токіо. Прэзідэнт Міжнароднага алімпійскага камітэту Томас Бах закрануў і гэтую тэму, вось што ён распавёў.
Мы вельмі занепакоеныя гэтай інфармацыяй. Усё вывучаем і ўзмоцнім сваё расследаванне справы, непрымальнай для сусветнага алімпійскага руху ды алімпійскай хартыі, калі спартоўцы адчуваюць ціск і дыскрымінацыю выключна з палітычных матываў. Прытым, што МАК грамадзянская неўрадавая арганізацыя, якая не мае права змяняць законаў або палітычнай сістэмы суверэннай краіны, мы не можам не рэагаваць на такія заявы, як і даваць сваіх каментароў на гэты конт. Але мы маем вельмі сур'ёзны намер забяспечыць павагу нацыянальным алімпійскім камітэтам любой дзяржавы алімпійскай хартыі, каб атлеты карысталіся ёю вольна і бесперашкодна. І нам неабыякава, ці выконвае нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі свае абавязкі перад спартоўцамі у адпаведнасці з гэтаю хартыяй. Мы будзем патрабаваць адказаў на нашыя лісты ў НАК Беларусі. У прыватнасці міжнародны алімпійскі камітэт ужо звярнуўся па тлумачэнні сітуацыі да прэзідэнта НАК Рэспублікі Беларусь Лукашэнкі з просьбою пацвердзіць, што беларусы здолеюць працягнуць рыхтаванне да алімпійскіх гульняў у Токіа, не зважаючы на выказванні сваіх палітычных прыхільнасцяў. Адбор на алімпіяду павінен праводзіцца выключна паводле выступаў атлетаў да іхных выніках у буйных кваліфікацыйных спаборніцтвах. Таксама мы вымушаныя спраўдзіць, ці дайшлі ў поўным аб'ёме грошы, вылучаныя міжнародным алімпійскім камітэтам для беларускіх спартоўцаў, якія рыхтуюцца да гульняў у Токіа. Ну, спадарства гэта быў Томас Бах, і пазіцыя абсалютна зразумелая, і спадарства таксама крышачку прыемных навінаў для нас, для белсатаўцаў у тым ліку. Белсат стаў пераможцам вольнага слова, гэта конкурс беларускую асацыяцыю журналістаў, якую ладзіць у намінацыі журналісцкае расследаванне. Узнагароду ў гэтым жанры атрымалі Станіслаў Івашкевіч і Зміцер Міцкевіч. Нашыя калегі знялі фільм пра афшоры сяброў Лукашэнкі. Расследаванне датычыць механізмаў завышэння коштаў на сталічную нерухомасць. Сярод пераможцаў конкурсу ў 5 намінацыях таксама Юлія Шаблоўская, Настасія Занько, Дар'я Гушты, Настасія Роўда, Зміцер Панкавец, Александр Класкоўскі ды іншыя. І вынікі гэтага традыцыйнага штогадовага конкурсу абвесцілі падчас канферэнцыі бяспека журналістаў. Ну, у нас спадарства яшчэ адна вельмі важная тэма. Ужо, напэўна, многія ведаюць пра тое, што сёння візавыя цэнтры і амбасады Польшы і Літвы часова прыпыняюць выдачу візаў. Ці ускладніць гэта жыццё вам і вашым знаёмым, што цяпер будуць рабіць тыя, хто часта ездзіў у Польшу і Літву. З гэтымі пытаннямі нашыя карэспандэнты выйшлі на вуліцы Памежнага Берасця. Тут рабіць няма чаго. Поэтому один вопрос, ответ вернее. Ну, все плохо. Ничего хорошего не будет. Да, поуплывая, потому что в Польше много друзей, и, к сожалению, сложно будет к ним добраться. То есть такой есть разрыв твоих, таких, скажем, душевных связей. Я бы очень хотела путешествовать, а путешествовать легче всего через Польшу, потому что с Белавией не легче. На меня ніяк не повпливає, тому що я громадянка Білорусі, я прихильна до своєї родини. Але мой внук вучится у Вроцлаве, поступил в этом году. Если бы можно было ездить без этих, как там, карантин 14-дневный, да, 12. А так сильно не скажется ни на чем. Не, на мне это ніяк не отобьется. А на знайомых ваших? Отобьется. Яны жадаюць поехать за мяжу, але не атрымаецца. Ну, власне, зазіраем на старонку нашага тэлеканалу Белсат.eu. Там ўжо ёсць інфармацыя пра тое, што польская амбасада працягне выдаваць візы. Супрацоўнік амбасады Польшы ў Менску паведаміў Белсату, што нават калі амбасадар Артур Міхальскі будзе вымушаны з'ехаць з Беларусі, частка супрацоўнікаў амбасады застанецца, і усе, хто ўжо падаў ці яшчэ падаць дакументы на візу, атрымаюць свае пашпарты назад паводле працэдуры. Мы будзем працаваць столькі, колькі будзе мажліва. Што спадарства, да гэтай гарачай тэмы дыпламатыя, таксама да тэмы нашых стасункаў з суседзямі на захадзе, прыпыненне працы консульстваў і візавых цэнтраў, ад'езд польскіх, славацкіх, літоўскіх, чэшскіх дыпламатаў і нават балгарскіх у хуткім часе, вынік палітыкі, якую праводзіць Александр Лукашенко. Чым гэта ўсё скончыцца і да чаго правядзе, размаўляем з журналістам Андрэем Пачобутам, сябрам Саюзу палякаў Беларусі. Вітаю вас.
Добрый вечер. Спадар Андрэй, вось ад'езд дыпламатаў некаторыя называюць такой фактычнай дыпламатычнай вайной. А ці не падаецца вам, што гэта можна хутчэй расцэньваць як фактычна выгнанне дыпламатаў з Беларусі? Я думаю, што гэта адзін з элементаў дыпламатычнай вайны распачаўся, вось што гэта спроба уплыву, спроба запалохвання заходніх дыпламатаў, вось. І мне падаецца, што, ну, безумоўна, павінны быць адказ таксама з польскага боку вось на гэтыя дзеянні беларускага рэжыму. Глядзіце, тым часам МЗС ужо неаднаразова адказваў Літве і Польшчы, і Міністэрства замежных спраў Беларусі гэта хутчэй такі сталінскі рупар, так, нагадвае, калі прэс-сакратар ГЛАС пастаянна кажа пра тое, што вось скарачэнне дыпламатаў замежных у Беларусі гэта нават не такое вось пажаданне, гэта загад. А ўвогуле, якое дачыненне і як можа лукашэнкаўскі МЗС нешта загадваць замежным дыпламатам? Вось такое пытанне. Не, ну, ведаеце, ёсць Венская канвенцыя, якая як бы рэгулюе адносіны паміж дзяржавамі, і калі беларускі бок лічыць, што зашмат дыпламатаў нейкай краіны, а сваіх беларускіх у гэтай краіне замала, ну, то, безумоўна, яны маюць такое права дамагацца. Адзінае, што, безумоўна, Польша ніякіх перашкодаў не ставіла, каб павялічыць колькасць беларускіх дыпламатаў. Вось. Але гэта фармальны такі бок. Улада выкарыстоўвае нейкія там умовы дзеля таго, каб даслаць сігнал, каб прадэманстраваць сваю сілу і гэтак далей. Ці гэта будзе імець нейкі эфект, бо, глядзіце, калі гэта вот закранула Літву, закранула Польшу, закранула там Чэхію, так, якія адзываюць дыпламатаў, тут вось МЗС і ўрад Беларусі заяўляе пастаянна нейкія такія скандальныя заявы праводзіць. Ці не будзе гэта ўвогуле пачаткам такой эканамічнай нават вайны? Таму што, па сутнасці, у еўразвязе пабачыць на тое, што вось гэтая вайна, яна паўплывае і на працу нейкіх транспамежных праграм паміж еўразвязам. І цяпер гэта будзе не толькі пытанне дыпламатычнай вайны паміж Польшай і Менскам, альбо там паміж Вільняй і Менскам, а пытаннем канфлікту паміж Менскам і еўразвязам у цэлым. Ну, еўразвяз выказаўся на гэтую тэму, але пакуль мы бачым, што ўсё ж такі меншасць заходніх дыпламатаў, еўразвязаўскіх дыпламатаў з'язджае. Ну, я спадзяюся, што гэта колькасць яшчэ ўзрасце, таму што, безумоўна, Літва і Польша тут былі пакараныя за пазіцыю еўразвяза ў цэлым. Вось, таму натуральным падавалася б сітуацыя, калі усе унійныя дыпламаты бы з'ехалі на знак солідарнасці з гэтымі краінамі. Таму што Лукашенко спрабуе раскалоць еўразвяз. Вось яны кажуць пра добрую старую Европу і дрэнную Польшу, Літву, якія займаюць менавіта актыўную пазіцыю ў дачыненні да апошніх дзеянняў беларускага рэжыма, гэта значыць фальсіфікацыі выбараў і рэпрэсій. Я спадзяюся ўсё ж такі, што гэта салідарнасць еўразвяза будзе значна мацнейшая. Глядзіце, у апошнія вось таксама гады сталі стасункі з ЗША больш лепшымі паміж Менскам і Вашынгтонам, і вось ужо гаворка пра тое, што амбасадараў дашлюць у абедзве краіны. І тут ці не стане гэта перашкодай таксама, на ваш погляд, і ці ўвогуле з'явіцца амбасадар ЗША ў Беларусі цягам бліжэйшых часоў? Ведаеце, выключаць таго, што з'явіцца амбасадар, я не стаў бы, улічваючы тое, што Дональд Трамп, ён як бы своеасаблівую палітыку праводзіць. Безумоўна, што калі б змянілася ўлада ў Вашынгтоне, то і палітыка ў дачыненні да Беларусі, якую праводзіць ЗША, істотна змянілася, таму што тая рыторыка, якую ўжо падчас перадвыбарчай кампаніі выкарыстоўвае конкурент Трампа Байден, яна значна больш вострая, чым сёлетняй цяперашняй адміністрацыі. Таму тут такая сітуацыя неадназначная.
Спадар Андрэй, разам з тым вось простых беларусаў, напэўна, цікавіць пытанне ў першую чаргу візаў. Як вось гэтыя падзеі паўплываюць на працэс выдачы той колькасці візаў, якая выдавалася вось да апошняга часу, і ці не пацерпяць проста простыя беларусы ў гэтай сітуацыі? Ну, безумоўна, тымі, хто пацерпіць вот ад гэтых дзеянняў беларускай улады, гэта будуць звыклыя беларусы. Вось. Таму што тое, што з'ехала такая колькасць дыпламатаў, тое, што ну, фактычна ў візавым аддзеле там па аднаму консулу засталося, гэта безумоўна, нават калі б ён, гэты консул, дзень і ноч працаваў, то ён не выдасць столькі віз, колькі выдавалі ўсе дыпламаты. Польшча і Літва выдавалі самую вялікую колькасць еўразвязаўскіх віз для беларусаў. Ну і фактычна вось гэта, безумоўна, будзе удар па магчымасцям беларусаў наведваць замежныя краіны, наведваць еўразвяз. У апошнія вось часы і Польша, і Літва, наколькі я разумею, выказалі гатоўнасць зрабіць безвізавы рэжым для беларусаў. Ці наспеў такі час, на ваш погляд, і калі так, ці доўга давядзецца чакаць да такіх рашэнняў пазітыўных для ўсіх? Ведаеце, я думаю, што ўвядзенне безвізавага рэжыма для Рэспублікі Беларусь, на жаль, не актуальна. Увядзенне рэжыма такога, яно прадугледжвае супрацу з уладай краіны, у дачыненні да якой уводзіцца безвізавы рэжым. Вось тут ніякай супрацы няма, і гэта супраца, яна увогуле, она можа пад пагрозай увогуле дыпламатычныя адносіны паміж краінамі. Вось. І мне падаецца, што на сённяшні дзень гэта такая вось рыторыка часткі палітыкаў Літвы і Польшчы, што можна ввесці безвізавы рэжым. Я думаю, што все ж таки гэта нереальна на сённяшні дзень. Будзем уважліва сачыць за падзеямі, за гэтымі адносінамі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Андрэй Пачобут, журналіст Саюз палякаў Беларусі, быў з намі на відэасувязі з горадні. На гэта гаспадарства ўсё. Дзякуем за ўвагу. З вами быў Віталь Бабін, наперадзе аб'ектыў з Кірылам Смяглікавым. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.
21 гадзіна і час на падвядзенне вынікаў у аб'ектыве ў студыі Кірыл Смяглікаў і пра галоўныя тэмы выдання ўжо цяпер. Літва і Польша прыпыняюць выдачу візаў для Беларусі. Іншыя консулы ЕС, іншых краінаў ЕС наўрад ці замесяць такія прадуктыўныя польскія і літоўскія консульствы. Ціск на актывістаў праз дзяцей. Мяне павалілі 4 чалавека ў чорнай форме і пачалі мяне хватаць за ноги і за рукі. Маски. Адным можна, іншым не. То, што было ў першыя дні затрыманымі, калі іх збівалі, катавалі ў цыпах, все гэта рабілі людзі в масках. Шлях у Шэнген беларусам амаль перакрыты. Консульствы, якія выдавалі амаль 3/4 візаў грамадзянам Беларусі, прыпыняюць прыём дакументаў. Амбасадары Польшы, Літвы, Нямецчыны, Чэхіі, Славаччыны, Балгарыі выехалі для кансультацыяў. Дзе нашыя суайчыннікі змогуць атрымаць візы, распавядзе Александр Папко. Амбасады і візавыя цэнтры Літвы ў Беларусі прыпынілі прыём дакументаў. Дакументаў не прымаюць таксама прадстаўніцтвы Польшы ў Менску і ў Горадні. Польскія візавыя цэнтры ў Берасці, Пінску і Баранавічах перастануць браць дакументы ў панядзелак. Да ўладаў, магчыма, што гэта быў бы лепшы варыянт, каб усе незадаволеныя з'ехалі. Ну, але сёння, знаходзячыся ў такім узбуджаным стане, ўлады рацыянальна думаць не могуць, яны думаюць толькі пра помсту. Праблемы з атрыманнем візаў з'явіліся пасля таго, як краіну пакінулі 9 літоўскіх і 32 польскія дыпламаты. Удвая скараціць штат сваіх прадстаўніцтваў ад Варшавы і Вільні запатрабавала Міністэрства замежных справаў Беларусі у адказ на, цытата, «дэструктыўную дзейнасць Польшчы і Літвы». Беларусы ім будуць хіба даваць мажлівасць падаваць у консульствы іншых краінаў ЕС, нават калі Літва і Польша будзе асноўнай мэтай краіны уезду. Тым не менш, іншыя консулы ЕС, іншых краінаў ЕС наўрад ці замесяць такія прадуктыўныя польскія і літоўскія консульствы. Шэнгенскую візу ў мінулым годзе атрымаў кожны 10-ы дарослы беларус. Цэлых 40% ад 640 тысяч візаў выдалі консульствы Літвы, яшчэ 33% прадстаўніцтвы Польшчы. Пралабіяваць у Еўразвязе адмену візаў для беларусаў у выпадку дэмакратычных пераменаў абяцаў прэм'ер Польшчы. Ці падштурхнуць Еўразвяз да бязвізу створаныя Лукашэнкам праблемы. Я вельмі сумняваюся, што нават Еўракамісія пойдзе на гэта, нават каб гэта усур'ёз абмяркоўвалася, бо ёсць там сотні іншых краінаў свету, дзе ёсць візавы рэжым і у тым ліку краіны з вельмі няпростай палітычнай сітуацыяй і непазбежна паўстане пытання, чаму робіцца такое выключэнне для Беларусі. Будзем працаваць столькі, колькі гэта будзе магчыма. Амбасада Польшы заяўляе, што ўсё роўна будзе выдаваць візы. Амбасада Літвы абяцае даць каментар у панядзелак. Каб паехаць у гэтыя краіны, беларусы могуць звярнуцца ў іх консульствы ва ўкраіне ці Расіі. Што цяпер будуць рабіць тыя, хто рэгулярна ездзіў у Літву або Польшу? Ждать, когда смогут, и добиваться своих прав. Наверное, напрямую в консульство обращаться. Уже привыкли выкручиваться как есть. Если бы границы были открыты, можно было бы ездить, да. Народ бы расстроился, а сейчас... У адной толькі Польшы працуюць больш за 100 тысячаў беларусаў. Рашэнне ўладу Беларусі б'е па іх уласных грамадзянах, заявіў учора намеснік міністра замежных справаў Польшы Марцін Пшыдач. Ён паабяцаў, што дзеянні Менску не застануцца без адказу. Александр Папко, Белсад. Кожны дзень беларусы працягваюць мірныя акцыі пратэсту супраць дыктатуры. Гэтак сёння выйшлі менскія студэнты лінгвістычнага універсітэту, а таксама універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі. Буду до конца, до перемоги, тому що треба нешта робити. Ми сподіваємося, що ми підтримаємо тих, від кого, напевно, більше чого залежить, від заводчан, які можуть своїми забастовками поскорити нашу перемогу. Собираемся, чтобы выразить свою позицию против всего, что происходит, насилия, беззакония. Да.
Да, это как традиция, и мы будем выходить каждый день, пока что-то не поменяется. Я підтримую тих людей, які виходять кожні вихідні, і тому що я супроть гвалту. Єдине, що нам застається, я не бачу, виходу, крім як протягувати, сподіватися на ліпше, показувати, зрештою, що ми не змирилися. Требования не у всех одинаковые. Отставка нынешнего президента, новые выборы и гарантирование всех наших прав и свобод. Вот и все, мы большего и не просим. И, конечно же, освобождение политзаключенных. У спеўнай акцыі ля лінгвістычнага універсітэту удзельнічала паўсотні студэнтаў і выкладчыкаў. Яны спявалі песні на тэму свабоды і пераменаў. За акцыі сачылі людзі ў цывільным і міліцэйскай форме. Студэнты дэманстратыўна павярнуліся спінай да сілавікоў, якія здымалі іх на камеру. Ва ўніверсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі сёння зладзілі кароткую акцыю ў падтрымку палітвязняў. Міліцыянты затрымалі дваіх журналістаў, якія прыбылі на месца падзеяў, але пазней адпусцілі. А пераслед тых, хто не згодны з палітыкай уладаў, працягваецца. Гэтак сёння затрымалі Анатолія Лябедьку, якога на гэтым тыдні Святлана Ціхановская прызначыла прадстаўніком па канстытуцыйнай рэформе. Не спыняецца і судовы пераслед. Прысуды сыплюцца вельмі шчодра. Каму буйны штраф, каму арышт. Падрабязней Анастасія Русецкая. Чавала печывам, атрымала 810 рублёў штрафу. Студэнтку Анастасію Чарнавок суд Чыгуначнага раёну Віцебску прызнаў вінаватай ва ўдзеле ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. Я не кричала лозунгов, то есть у меня раздавала просто печенье, и мне кажется, что это уже слишком, когда ты просто гуляешь, раздаешь печенье, даже несмотря на то, что там люди ходят, протестующие, мне кажется, это чересчур. Давать 30 базовых за это. За ўдзел у масавых акцыях сёння судзілі таксама ў іншых гарадах. Гэтак суд Ленінскага раёну Берасця пакараў краязнаўца Ігара Барановскага 15 усоднямі арышту. А ў Менску суд цэнтральнага раёну на 13 дзён зняволення асудзіў юрыстку экадому Марыну Дубіну. У заводскім судзе сталіцы меліся зноў судзіць Дзяніса Дудзінскага і Дмітрыя Кахно. Аднак працэсы перанеслі, паколькі экс-тэлевядоўцаў на паседжанні не было. Не абышлося сёння і без затрымання ў былога старшыню аб'яднанай грамадзянскай партыі, а цяпер прадстаўніка Святланы Ціхановскай у сферы канстытуцыйнай рэформы Анатолія Лябедьку затрымалі за адміністратыўнае правапарушэнне. Ягонае затрыманне показала, ніякая канстытуцыйная рэформа пры Лукашэнку немагчымая. Не верце словам рэжыму, не дасылайце яму ніякіх прапановаў, акрамя адной. Лукашенко мусіць сысці. А на Менскім трактарным заводзе затрымалі фрэзероўшчыка Міраслава Сапчука. Раней ён удзельнічаў у стварэнні звароту працаўнікоў МТЗ супраць гвалту і за новыя выбары. Встань от нас, положив руку на Конституцию, пообещал оберегать людей. А после этого сразу распустил своих цепных псов на стариков, женщин и детей. Паводле падлікаў праваабаронцаў, з пачатку выбараў у Беларусі супраць тых, хто дэманструе сваю нязгоду з уладамі, заведзена каля 300 крымінальных справаў. Каля 14 тысячаў чалавек былі затрыманыя ў адміністратыўным парадку. Аднак людзі перастаюць баяцца пераследу, кажа старшыня беларускага хельсінскага камітэту. Люди приходят до того, что мета такая высокая, за яе можна платить такі кошт. Тому ми зараз маємо просто все безпрецедентне. На жаль, безпрецедентний безпреділ уладаў, але і безпрецедентную грамадзянскасць і грамадзянскую актыўнасць. Каб расследаваць рэпрэсіі і спыніць пераслед, дадае эксперт, неабходная перадусім палітычная воля. Але пакуль гатоўнасці ўладаў да падобнага кроку няма. Анастасія Русецкая, Белсат. Разгляд пазову Міністэрства інфармацыі супраць сеткавага выдання «Тутбай» прыпынены. Такое рашэнне прыняў эканамічны суд сталіцы. Падставай стаў пазоў інтэрнэт-выдання аб скасаванні яго 3 папярэджанняў, на падставе якіх міністэрства і дамагаецца пазбаўлення парталу статуса сродка масавай інфармацыі. Падрабязнасці ў Галіны Абакунчык. Калегі-журналісты, чытачы і проста неабыякавыя людзі прыйшлі ў суд, каб падтрымаць калектыў рэдакцыі «Тутбай», а ў іх асобе і ўсіх незалежных журналістаў. Паседжанне завершылася праз 10 хвілін пасля пачатку. Суд задаволіў хадайніцтва адваката Сергея Зікрацкага прыпыніць разгляд пазову. Нагодай таксама стаўся пазоў ад парталу «Тутбай» да Міністэрства інфармацыі аб адмене 3 папярэджанняў, на падставе якіх чыноўнікі і патрабуюць пазбавіць сеткавае выданне статусу СМІ. Мы надеемся на
то, что Верховный суд рассмотрит подробно, неформально, те случаи, которые легли в основании иска Министерства информации, и примет решение, которое будет соответствовать и Конституции Республики Беларусь, и Закону о средствах массовой информации. 4 папярэджанні Міністэрства інфармацыі вынесла рэдакцыя Тутбай цягам 2 апошніх месяцаў за артыкулы, звязаныя з выбарамі ды грамадска-палітычнымі падзеямі ў краіне. 3 з іх інтэрнэт-выдання паспрабуе абскардзіць, але ўжо цяпер буйны інтэрнэт-партал пазбаўлены статусу СМІ на 3 месяцы распараджэннем міністра Ігора Луцкага. Тым не менш, рэдакцыя працуе паводле звычайнага парадку. Вельмі прыемна адчуваць, што падтрымліваюць калегі, а самае кранальнае гэта тое, што падтрымлівае аўдыторыя, што без канца нам тэлефануюць у рэдакцыю, што падчас нават акцый ці нейкіх там святаў у дварах гучаць словы ў падтрымку Тутбай. Падтрымаць калег у суд прыйшлі журналісты і рэдактары многіх незалежных выданняў, якія не маюць сумневу. Судовы пераслед Тутбай мае выключна палітычную матывацыю. Яны думаюць, што могуць нас закрыць, зачыніць, заткнуць, прымусіць маўчаць, але, праўду не задушыш і свабоду не заб'еш. Беспрэцэдэнтным ціск на незалежныя медыі называюць адмыслоўцы. Беларуская асацыяцыя журналістаў зафіксавала больш за 300 выпадкаў парушэння правоў журналістаў і працы СМІ ў галіне свабоды слова. І гэта толькі падчас цяперашняй прэзідэнцкай выбарчай кампаніі, чаго яшчэ ніколі не здаралася ў незалежнай Беларусі. Гэты ціск, ён запредельны. Гэта не павінна так адбывацца. Фактычна ўсе абавязкі, якія наша краіна брала, наша дзяржава брала на сябе па міжнародных стандартах у галіне свабоды слова, яны фактычна растоптаны. Пазоў сеткавага выдання Тутбай да Міністэрства інфармацыі аб скасаванні 3 вынесеных папярэджанняў эканамічны суд Менску пачне разглядаць 26 кастрычніка. Галіна Абакунчык, Белсат. А ў Менску назвалі пераможцаў штогадовага конкурсу Беларускай асацыяцыі журналістаў «Вольнае слова». Сярод лаўрэатаў і нашыя калегі Станіслаў Івашкевіч і Зміцер Міцкевіч. Белсатаўцы перамаглі ў катэгорыі «Журналісцкае расследаванне» за працу над праграмай «Давайте разбирацца» і выпускам пад назвай «Як сябры Лукашэнкі выводзяць грошы ў афшоры». У катэгорыі «Інфармацыйныя жанры» першае месца заняў спецпраект Анастасіі Занько «Няміга 20 гадоў пасля» з парталу «Онлайнер». У катэгорыі «Аналагічныя жанры» пераможцу абралі Адарыю Гуштын з Тутбаю, а дэбютанткай году сталася Анастасія Уткіна з рэгіянальнай газеты. Конкурс «Вольнае слова» ладзіцца Беларускай асацыяцыяй журналістаў. Сёлета на яго было пададзена больш за 150 тэкстаў ад 50 аўтараў. І яшчэ адзін поспех нашых калегаў. Яны дапамаглі балгарскім журналістам правесці расследаванне пра тое, што Беларусь усё ж такі ўдзельнічае ў будаўніцтве турэцкага потоку. Пакуль жа да іншых тэмаў. Не спадабалася, што аблаялі мацюкамі, а яшчэ больш не спадабалася, што бацьку збілі, калі затрымлівалі. Так 14-гадовы Артём адрэагаваў на сваё затрыманне сілавікамі. Цяпер хлопца разам з бацькамі выклікалі на прафілактычную размову. Чаму улады ваююць з дзецьмі? Ірына Дарафійчук. У адным аўтазаку з бацькамі. 14-гадовага Артёма Бурага затрымалі разам з маці, бацькам і старэйшай сястрой у нядзелю 13 верасня ў Менску. Сям'я па вуліцы Мельнікайта вярталася з кавярні. Мяне павалілі 4 чалавека ў чорнай форме і пачалі мяне хватаць за ногі і за рукі. Потым павалаклі, я ім крычу, што мне 14 гадоў. Яны казалі, што трэба мець пры сабе паспорт. Бацьку Артёма при затримании сбили, а мать сама пошла в автозак за сыном. Даже когда мы в автозаке сидели, ни один офицеры, я не знаю, были, кто там был, не сказал, мы ребенка взяли, надо его выпустить. Никто не задумался. То же самое, когда нас во Фрунзенский РУВД привезли. Ни один из офицеров не сказал, там записывали, сколько ребенку лет, не сказали, как мы можем здесь держать ребенка. Артема з маці отпустили ў той жа дзень, пратрымаўшы 7 гадзінаў і склаўшы протоколы. Бацьку ж отправили ў Жодзіна. На то, что мы як бы удзельнічалі у несанкцыйным мітынгу,
Коли нас зловили на площади, не на площади, а на вулиці Мельника, меня осудили, я отбыл покарання тягом 10 сотнів, а жонці дали штраф 25 базовых величин. Маці Артёма найбольш крыўдзіць нават не несправядлівы судовы працэс, падчас якога сведкі сцвярджалі, што яна супраціўлялася і крычала падчас затрымання, а стаўленне ўладаў да дзяцей. Між іншага, жанчына згадвае рэзанансавую заяву Владзіміра Макея наконт пагрозаў сем'ям чыноўнікаў ды сілавікоў. Подленькі, ананімны ціск на сям'ю, у тым ліку на малалетніх дзяцей, ніяк не укладваецца ў маей галаве з паняццем дэмакратыя. За гэтыя слёзы майго 11-гадовага сына я готовы перегрызть горло. Когда налетел ОМОН, или я не знаю, кто это, люди в форме черной, и не представились ничего, налетели на моего ребенка, меня отставили в сторону. Естественно, я рвалась к своему ребенку, ему 14 лет. Макей может, как говорится, ОМОН будет держать, а Макей будет грызть горло кому-то, а я этого не смогу. Сёння Артёма разам з бацькамі выклікалі ў адміністрацыю Фрунзенскага району на прафілактычную размову. Віктор Буры лічыць, што гэты выклік можа быць рэакцыяй уладаў на яго грамадзянскую пазіцыю. З 2008 года ён назірае за выбарамі ды рэгулярна падае заявы ў пракуратуру на фальшаванне выбарчых пратаколаў. Запалохваннем тлумачыць дзеянні ўладаў і Альбіна Бурая. Чтобы мы не выходили, не возмущались, может, в суды не подавали там апелляцию или что. Сітуацыі, калі на актыўных грамадзянаў ціснуць праз іхных дзяцей, апошнім часам вельмі частыя ў Беларусі. Калі ў Гомлі затрымалі Германа і Наталлю Сняжковых, іхных малых дзяцей забралі ў прытулак. У прытулак забіралі і сына менскай актывісткі Алены Лазарчык. У вяртанні дзіцяці адыграла ролю і ўвага грамадскасці. Ірына Дарафейчук, Белсад. Падчас апошніх мірных акцыяў пратэсту сілавікі праз узмацняльнікі гуку даводзілі да пратэстоўцаў, што хадзіць на акцыях у масках забаронена і за гэта прадугледжана адміністратыўная адказнасць. Аднак усе мы ведаем, што самыя прадстаўнікі сілавікоў без масак не з'яўляюцца ўвогуле. Тэму супярэчнасці закліку адчыніць твар працягля Таццяна Ўласенка. Вось так выглядаюць дэманстранты на мірных акцыях пратэсту. А вось так сілавікі. Першыя з плакатамі і часта ў медычных масках чамусьці лічацца парушальнікамі, а другія ў балаклавах ды без апазнавальных знакаў забяспечваюць парадак. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, маска – адзін з найважнейшых сродкаў зніжэння рызыкі інфікавання COVID-19. У краіне цяпер павялічваецца колькасць хворых. Але падобна на тое, што ў месцах масавага збору людзей засцерагацца ад каранавірусу могуць толькі сілавікі. Юрыст Юрый Гушча адзначае, што на сілавікоў закон аб масавых мерапрыемствах не распаўсюджваецца. Яны кіруюцца сваім законам. Згодна з законам аб органах унутраных спраў, законам аб аператыўна-вышуковай дзейнасці, супрацоўнікі органаў унутраных спраў маюць права на нашэнне і ўжыванне сродкаў, якія абмяжоўвалі і ускладнялі іх ідэнтыфікацыю. Канчатковае рашэнне наконт гэтага прымае міністр унутраных спраў ці старэйшы аператыўны начальнік, на чыёй тэрыторыі праводзіцца масавае мерапрыемства. Атрымоўваецца, што закон не адзін для ўсіх, разважаюць Менчукі. Для них удобнее потом людей вычислять, находить, наказывать, чтобы неповадно было. Для всех остальных, естественно, это нецелесообразно и глупо. Поэтому носите маски, будьте здоровы. В такое, тем более, время, после выборов, сколько протестов и так далее, когда милиция начала носить маски, балаклавы, это просто уже признак того, что сама милиция боится того, что их потом в дальнейшем опознают люди, которых они там били, задерживали и так далее. Ведаеце, у нас увогуле вируса і быццам нема, але нейкія мерапрыемствы забараняюць наведваць, так? Цяперашні закон аб масавых мерапрыемствах быў прыняты 23 гады таму. І на меркаванне юрыста дыскрымінуе грамадства, абмяжоўваючы права людзей на мірныя сходы. Гэты закон не ўлічвае такой ситуации по коронавирусу, по іншым пандемии, а таксама ж не удакладняе, не тлумачыць, што маецца на ўвазе под маской як такой, наколькі яна павінна скрываць твар, наколькі в якім выглядзе яна павінна быць. Як вынік, адным забараняюць насіць маскі, іншыя, наадварот, хаваюць твары пад маскамі ці балаклавамі. Як зразумець, гэта праваахоўнікі ці бандыты? То, што было ў першыя дні затрыманымі, калі іх збівалі, катавалі ў цыпах, все гэта рабілі людзі в масках.
потому что яны вельмі баяліся ідэнтыфікацыі іхніх асобаў, тому што яны все разумелі, што здзяйсняюць супрацьпраўныя дзеянні, яны здзяйсняюць злачынствы, якія адказнасць за якое прадугледжаны крымінальным кодексам. І калі мы ўжо вяртаемся да сусветнай практыкі, то сапраўды можна пабачыць, што і ў іншых краінах паліцыя часам дзейнічае в гэтых шлемах з закрытымі тварамі, але у іх есть нумары ідэнтыфікацыйныя альбо на шлемах, альбо на вопратцы. А мапавец з блізкай адлегласці страляе ў журналістку, абазначаную камізэлькай прэса. На відэа бачна, што дзяўчына не робіць нічога супрацьзаконнага. То ці можна спадзявацца, што дзеяннем сілавіка будзе дадзеная прававая ацэнка, калі яго немагчыма ідэнтыфікаваць. Тацяна Уласенка, Белсат. Працягваецца Нобелеўскі тыдзень, час абвяшчэння лаўрэатаў, якіх адзначаць прэстыжнай прэміяй за выбітныя дасягненні ў культуры, навуцы і грамадскім жыцці. Заўтра мы даведаемся, хто атрымае Нобелеўскую прэмію міру, а сёння абвесцілі лаўрэатку Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры. Нобелевская премия у галине литературы за 2020 год присуджаецца американской поэтцы Луиз Глик за ейны беспамылковы паэтычны голас, які сваёй аскетычнай прыгажосцю робіць універсальным індывідуальнае існаванне. Глик нараджэнка Нью-Йорку, цяпер жыве ў Кембриджы, таксама яна выкладае ангельскую мову ў Ельскім універсітэце. Глик – аўтарка некалькіх кнігаў эсэ і 12 зборнікаў паэзіі. Яе вершы можна знайсці ў перакладзе і на беларускую мову. 5 гадоў таму лаўрэаткай прэміі ў літаратуры Нобелеўскі камітэт вызначыў нашу суайчынніцу, пісьменніцу Святлану Алексеевич. Ну а на гэтым пакуль уся інфармацыя, яшчэ больш навінаў на старонцы belsat.eu, а таксама на Ютубе і нашым тэлеграм-канале працягне эфір праграма «Размова», у якой абмяркуюць пытанне, ці сапраўды беларуская адукацыя стала часткай рэпрэсіўнай сістэмы. У студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.